Усіх вітаю, мяне зовут Ваня, гэта Анька. Вітанькі. Вітанькі. Зараз Ёшыка яшчэ падыдзе. А дзе наш Юрка, галоўны герой гэтага відэа? Ён чакае нас у дзіцячым садзе. Ідзем туды, бо там будзе зараз мерапрыемства адно цікавае, і сам не ведаю, што там. Ну, прыкладна ведаю, нейкае дзіцячае кафе. А што менавіта, сам пагляджу і вам пакажу. Думаю, канцэпцыю вы зразумелі. Дзеці гуляюць ролю афіцыянтаў, а бацькі наведвальнікаў. Меню тут простае, напоі і печыва. Каб не было натоўпу, групу падзялілі на дзве часткі. Спачатку бацькі клікалі сваіх дзяцей, я таксама паклікаў Юрку, ну і гэта было памылкаю, бо мяне ён чамусьці абслугоўваць не хацеў. Дарэчы, звярніце ўвагу, што ногі ў дзяцей босыя, хаця ўсе пры сябе маюць шкарпэткі. Ну, вось так з дзяцінства закаляюцца. З іншымі дарослымі Юрка быў пасмялей, чым са мною, але не адразу запомніў, што каму несці. Ёшка, як кафе? Сподобалося кафе? Додата? Кізка кафе. Хорошо. Добре? Добре. Юрка быў самым ціхім афіцыянтам. А калі ўсё скончылася, стаў самым шумным. Ой. Зараз быў, я без камеры не паказваў, не здымаў. Мы тут прыкладна гадзіну гулялі тут з паловай яго групы, там мячыкі, там, ну, розныя, карацей, на пляцоўцы дзіцячай. І я, як бы, першыню пазнаёміўся з дзецьмі, з іхнімі матулямі, пры тым, што тут засталося 2 тыдні да канца. Будзе хутка выпуск, а я толькі-толькі з імі пазнаёміўся, такі ўсе, вау, ўсё, у вас такі круты хлопец, там, давай яшчэ сустрэнемся. Ну, як заўсёды. Яшчэ адно мерапрыемства, якое мы наведалі, гэта басейн. Адзін раз на паўгады бацькам дазваляюць прыйсці паглядзець, як іх дзеці тонуць. Басейн знаходзіцца крыху далёка, таму дзяцей прывозяць вось на такіх бусах.
Самі заняткі асабліва нічым не адрозніваюцца ад таго, што ў мяне было ў Беларусі. Працяг усяго 30 хвілін, кожны раз адно і тое, але бацькі адпрашваюцца з працы, некаторыя бяруць адпачынак на ўвесь дзень. Тут больш пра маральную падтрымку, чым пра назіранне. Ну а ў канцы дзецям дазваляюць пабясіцца. А бацькі шчаслівыя, што віснуць не на іх шыі. Усё фільмуюць, быццам блогеры. Адзінае, што мяне бянтэжыць, гэта тое, што і дзяўчыны, і хлопчыкі перапранаюцца разам у адным пакоі, хаця ім ужо па 6 гадоў. Яшчэ адно мерапрыемства – гэта штогодні канцэрт. Сад арэндуе канцэртную залу. Даволі цікава, Юркіна група ў асноўным спявала. Мне нагадала хор мальчиков-зайчиков з «Ну погоди». Ну а апошняя падзея ў дзіцячым садзе – гэта выпускны. Я, на жаль, адсутнічаў, бо хварэў грыпам. Дзеці зноў спявалі, гаварылі падзячныя словы, атрымлівалі дыпломы. Потым быў і салодкі стол, але Юрка не пайшоў, бо таксама быў пасля хваробы. Hi. Ну і ось нарэшце той самы дзень, дзеля якога мы і робім гэтае відэа. Сёння у нас, хацеў сказаць, 1 верасня, насамрэч 5 красавіка. Бо ў Японіі навучальны год пачынаецца вясною. Калі сакура, калі ўраджаю і так далей. Вось, зараз пойдзем глядзець японскую лінейку. Ну, пакуль там фотаюсь, падзялюся з вамі сваімі ўражаннямі. В прынцыпе, тое самае, што і з Анітою было 3 гады таму. Проста тады быў каранавірус, і я спадзяваўся, што гэта толькі па той прычыне было так. Усё вельмі хутка і не вельмі прыгожа. Але гэта, аказваецца, вот такія японскія традыцыі. Всё афіцыйна, ніякага адчування свята, быццам на пахаванні. Ціха, ніякіх апладысментаў, усе кланяюцца, ніякай музыцы, там, песень, вершаў, першага звона, нічога няма.
Ось афіцыйныя там людзі, прадстаўнікі мэрыі ці школы там штосьці крыху нам парасказвалі. Ось пафоталі і ўсё, і ўвялі дзяцей. Ну так. Адзіныя, хто хоць крыху разбавіў афіцыйную атмасферу, гэта настаўнікі. Дарэчы, лінейка ў Японіі праводзіцца толькі для першакласнікаў. Лінейка праводзілася ў спартыўнай зале. Я сюды ўжо прыходзіў раней на школьны канцэрт, у якім удзельнічала Анюта. І тады я быў вельмі незадаволены. Гэта была зіма, 0 градусаў, вельмі халодна ўнутры было. Дзеці ў куртках, іх яшчэ прымушалі цэлую гадзіну сядзець на халоднай падлозе. Пры тым, што самі настаўнікі сядзелі на стульях. Ды і сам канцэрт быў нецікавы. Зноў жа, хор мальчикаў-зайчыкаў. Як бацька я, безумоўна, падтрымліваў Аньку. Але як гледачу мне было сумна. Дзеці ўсё рабілі па камандах. 3 клас устаньце, 3 клас на сцэну, 3 клас на месца. У мяне было адчуванне, што я на канцэрце ў дзіцячай калоніі. Ірка, ну як? А куди ти пішов? Додому? А школа? Пасля афіцыйнай праграмы мы пайшлі глядзець клас. Ніякага космосу, ўсё як і ў Беларусі. Толькі сидять дзеці не парамі, а па аднаму. Ды і сама школа выглядае не лепш маёй мінскай, якую я скончыў яшчэ 300 гадоў таму. Што мне спадабалася, гэта тое, што знакамітыя японцы перадаюць школам свае рэчы, у якасці матывацыі. Вось гэта пальчаткі найлепшага бейсбаліста свету, Отані. І перадаюць рэчы не толькі школам, дзе самі вучыліся, але і іншым. А яшчэ тут ёсць свой басейн. Нават кветкі ніхто нікому не дараваў. Все занадта афіцыйна. Ну, ёсць як ёсць. Толькі што пазнаёміліся з настаўніцай. Дарэчы, у нас упершыню настаўніца. Бо дагэтуль у нашай Анюты усе 3 настаўнікі былі мужчыны. А чаму 3? Бо кожны год у пачынальнай школе ў Японіі настаўнікі мяняюцца. Гэта робіцца для таго, кажуць, што робіцца для таго, каб дзеці не прывыкалі да настаўніка і каб яго не было любімых і, наадварот, нелюбімых вучняў. Што вось год адпрацаваў, все, наступны. В прынцыпе, у гэтым логіка ёсць. Але кожны год таксама міксуюць класы. Я маю на ўвазе, што таксама мяняюць вучняў, там па 3-5 вучняў. Гэта робіцца, кажуць, для таго, каб сяброўства не папярэджвала вучобе. Гэта я не разумею. Па-мойму, гэта, наадварот,
не вельмі лагічна, бо сяброўства дапамагае ў вучобе, мне так здаецца. Ось. А то, што мяняюсь, ну, гэта можа быць нават дзіцячай такой, ну, стрэсам, дзіцячай траўмай. Так, ну ось, бярыце. Юрий, ну который? І мне таксама дайце. Ось. А Юрий, который? Бо, напрыклад, ось была сяброўка у Анюты, і іх потым развялі па класам. І яна глядзела, як яе сяброўка гуляла з іншымі дзяўчынамі на пераменах. Гэта было для Анькі не вельмі прыемна, але ў прынцыпе, ну, не катастрафічна. Яна нармальна гэта перажыла, але я думаю, для некаторых дзяцей гэта можа быць такой праблемай. Таму навошта мяняць вучняў, я не разумею. Ну, зноў жа, ёсць як ёсць. При выходе со школы нас уже чекают хлопцы со спортивных кружков. Будут нас вітать зараз. Ну, пойдем. Юрка, давай. Что с тобой сегодня, эй? Нам прапанавалі і каратэ, і бейсбол, і футбол. Ось мы запісаліся на футбол. Фух, так спяшаліся на трэніроўку, на першую, каб не спазніцца. А яна сама спазнілася. 15 гадзін таму, 15 хвілін таму павінна была пачацца, але тут зараз ідуць матчы. Так што пра пунктуальнасць японцаў зноў жа міф у смецці. А Юрка хадзіў ужо на пробныя заняткі футбольныя, але сёння ўсё ўжо афіцыйна ў камандзе, футбаліст ён у нас. Усяго 2 разы на тыдзень, субота і нядзеля, але па 3 гадзіны кожны занятак. Так што 6 гадзін на тыдзень я лічу, што нармальна. Колькі каштуе? 1000 йен на месяц, гэта колькі? $7. Але там першы ўзнос $60. Ну, карацей, амаль бясплатна. Разам з хлопчыкамі займаюцца і дзяўчынкі. Ну, у нас тут толькі адна. Але я бачу, бывае там на одну каманду по 3-4 дзяўчынкі. Сёння вельмі спякотна. Усе бацькі з парасонамі, са стульямі ходзяць. Зручна. Ну ось і першы дзень, калі Юрка ідзе в школу, крыху хвалюецца, так? Ну нічога. А дзеці ў Японіі ідуць самастойна, з самага пачатку, без бацькоў. Ну, в прынцыпе, нас ад дому ўсяго 1 хвіліна да школы, так што мы не хвалюемся. А, пра ранцы я расказваў у відэа пра дзяцей. Ось там паглядзіце. Я казаў, што тут у Кансаі ёсць традыцыя, што бабулі і дзядулі даруюць вось такія ранцы. Імі карыстаюцца з 1 па 6 клас, ось такія бандуры. Спачатку Аньке даравалі нашы японскія дзядулі бабулі, а Юрка атрымаў ад беларускіх дзядулі бабулі, за што ім вялікі дзякуй. Такія ранцы каштуюць ад там, ну, дорага, ад 500 да там 1000 і больш $. Так што падарунак сур'ёзны. Ну што, гатовы? Ну давай. Всё. Ось такое відэо атрымалася, можа занадта асабістае. Я проста хацеў паказаць, як выглядаюць у Японіі дзіцячыя сады і школы. Спадзяюся, вам спадабалася. Калі так,
пишите комменты, ставьте великий палец вверх, подписывайтесь и бейте в звон. Ну, а покуль.